У 1983 пахаваўшы жонку, Владзімір Караткевіч цяжка перажываў страту. Яго як маглі падтрымлівалі сябры, у тым ліку і Васіль Быкаў. На ўсе прапановы ўзяць сябе ў рукі і жыць далей дзеля яе памяці Караткевіч адказваў, што ўжо адпісаў і адбыў сваё. Так сталася, што асабліва востра ён адрэагаваў на словы падтрымкі, сказаныя Васілём Быкавым. Нервова зацягваючыся цыгарэтай, Караткевіч звярнуўся да Быкава. І ніякі ты не ваенны пісьменнік, асабліва пасля Льва Толстога. Любіш ставіць людзей у экстрэмальнай сітуацыі і глядзець, што з імі будзе. Прагучала гэта даволі рэзка і несправядліва, Караткевіч і сам тое разумеў. Насамрэч ён любіў сябра і высока ацэньваў ягоны талент. Але Быкаў, добра адчуваючы стан Караткевіча, не абразіўся. Нібыта нават пагадзіўся з ягонымі словамі і прамовіў: «А чаму ж не паглядзець? Як будуць паводзіць сябе два павукі ў банцы альбо муха з мурашкай». У пэўным сэнсе Караткевіч тады меў рацыю. Быкаў і сапраўды любіць выпрабоўваць сваіх герояў. Ён пастаянна прымушае рабіць іх складаны маральны выбар у цяжкіх, ненатуральных абставінах. Але як таленавіта ён гэта робіць, як і належыць народнаму пісьменніку Беларусі. За талент Быкаву неаднойчы давалі ўзнагароды, прысуджалі прэміі і пастаянна крытыкавалі за праўду. Напрыканцы жыцця у сваёй кнізе ўспамінаў «Доўгая дарога дадому» Васіль Быкаў так напіша пра аповесць «Мёртвым не баліць». Дарэчы, гэта ці не адзіная аўтабіяграфічная аповесць, дзе ўсё ці амаль усё праўда. Але менавіта тое, што праўда і стала непрымальным для сацрэалізму. Можна сказаць, што галоўным ворагам гэтага славутага метаду была праўда. Праўду адсочваў увесь дзяржаўна-партыйны інстытут выдаўцоў, рэдактараў, рэцэнзентаў і крытыкаў. У той час, як валадары нашых думак не пераставалі правакацыйна агітаваць «пішыце праўду», колькі нашага брата пісьменнікаў пагарэла менавіта на праўдзе, а на хлусні, наадварот, рабілі кар'еру. Вітаю вас, сябры! У гэтым відэа звернемся да аповесці Васіля Быкава «Мёртвым не баліць». Яна была завершана ў 1965-м, друкавалася ў часопісе «Маладосць», а затым трапіла пад забарону. Паводле тагачаснай крытыкі падзеі Вялікай Адчыннай вайны у творы былі паказаны з няправільных ідэйных пазіцый. Па-беларуску аповесць не друкавалася 17 год. У перакладзе на рускую 23. У 1982 годзе аповесць «Мёртвым не баліць» выйшла ў зборы твораў пісьменніка. Але ніводзін з тых варыянтаў тэкста, якія друкаваліся пры жыцці аўтара, сам Васіль Быкаў не лічыў адпаведнымі сваёй творчай волі. Паводле патрабаванняў цэнзараў аповесць даводзілася шмат разоў перапісваць, і Быкаў лічыў, што першы аўтарскі варыянт не захаваўся. Але пасля смерці пісьменніка удалося знайсці дзве раннія рэдакцыі твора. Чарнавік, які захоўваўся на кватэры Быкава ў Гродні, і чыставік. Ён быў у беларускім архіве музея літаратуры і мастацтва. У 2014 годзе аповесць «Мёртвым не баліць» упершыню была апублікавана без цэнзуры. У тым варыянце, які, напэўна, задаволіў бы аўтара. У аснове сюжэта ляжыць апісанне падзей, якія адбываліся падчас кіраваградскай аперацыі, распачатай у студзені 1944-го. Дарэчы, зімой 44-го пісьменнік і сам удзельнічаў у баях на Кіраваградчыне. Быў цяжка паранены, а яго бацькі нават атрымалі пахаронку на сына. Падзеі ў аповесці разгортваюцца так. Параненага малодшага лейтэнанта Леаніда Васілевіча адпраўляюць у тыл разам са старшым лейтэнантам Кротавым. Пры гэтым галоўны герой атрымлівае загад канваіраваць 3 палонных немцаў. Ідучы, лейтэнанты і палонныя натыкаюцца на нямецкую танкавую часць. Затым у ходзе перастрэлкі Васілевіч губляе 2 палонных і свайго спадарожніка і сам атрымлівае яшчэ адно раненне ў нагу. Паведамленню аб немцах у тыле, аднак жа, ніхто не верыць. І далей тых, хто знаходзіцца ў лазарэце, у тым ліку Васілевіча, застае атака нямецкіх танкаў. Паралельным сюжэтам у аповесці ідзе гісторыя, якая адбываецца з галоўным героем ужо ў 1960-е, праз 20 год пасля вайны, якраз у дзень перамогі. Леанід Васілевіч прыязджае ў горад, які не называецца, але па апісаннях можна меркаваць, што гэта Мінск. Уласна, з гэтага і пачынаецца аповесць. У гасцініцы, якая падаецца апавядальніку шыкоўнай, ён збіраецца зняць нумар, але зрабіць гэта аказваецца не так ужо і проста. Горад перапоўнены, вольных пакояў няма, а ці з'явіцца найбліжэйшым часам, невядома, трэба чакаць. Адным словам, ніякай пэўнасці. Пакутаваць ад няпэўнасці Васілевічу яшчэ давядзецца неўзабаве, калі ля стойкі адміністратара ён раптам заўважыць нібыта знаёмы яму твар ненавіснага капітана Сахно,
чалавека, з якім яму давялося сутыкнуцца ў ваенным мінулым. Гэтая нечаканая сустрэча і становіцца прычынай пакутлівых успамінаў, якія ахопліваюць галоўнага героя. Сцэна чакання нумара ў гасцініцы ў самым пачатку твора апісана па-майстэрску, і, што цікава, на першых жа старонках аўтар вызначае тыя важныя тэмы, над якімі ён прапануе нам паразважаць. Маўклівы, стрыманы, схільны да рэфлексіі галоўны герой чымсьці нагадвае самога Васіля Быкова. Леанід Васілевіч адчувае сябе крыху няёмка ў шыкоўнай гасцініцы. Да таго ж, ад доўга стаяння ў чарзе у яго ные нага, і калі ён пачынае адыходзіць ад стойкі, агіднае рыпенне пратэза выдае ягонае калецтва, і яму робіцца яшчэ больш няёмка. Ён не любіць прыцягваць да сябе ўвагу. Людзі розныя, адзін тактоўна прамаўчыць, а іншы пачне лезці з роспытамі. А людзі насамрэч сустракаюцца розныя, прычым як у мірным жыцці, так і на вайне. І гэтыя розныя людзі робяць розныя маральныя выбары. Тое Быкаў паказвае нам у кожным сваім творы. І нередка здараецца так, што неблагі ў цэлым чалавек таксама можа зрабіць не найлепшы выбар у сваім жыцці, за які яму потым сорамна, але сорамна бывае не ўсім. Напрыклад, Васілевічу ім праз 20 год не даюць спакою пакуты сумлення з-за таго, што ён быў недастаткова пільным да свайго параненага таварыша. Ён бачыць і ўласную віну ў смерці сябра. Але, напэўна, нашмат больш людзей якраз такіх, што і не падумаюць дакараць сябе за зробленыя памылкі. Апраўдваюць сябе тым, што паступалі паводле закону. Так як гэта робіць Гарбацюк, з якім Васілевіч знаёміцца, так і не зняўшы нумар у гасцініцы. Галоўны герой загаворвае з Гарбацюком, таму што думае, што гэта Сахно. Неўзабаве высвятляецца, што Гарбацюк быў старшынёй ваеннага трыбунала. Судзіў людзей за розныя, так бы мовіць, злачынствы. За палон, за няўзяцце вышынь альбо вёсак, за крамольныя размовы, а часам і за выдуманы кантакт з ворагам. Але і праз гады Гарбацюк не раскайваецца ў сваіх учынках. У яго ёсць жалезнае апраўданне. Вайна – бязлітасная справа. Там цвёрдая рука трэба, каб баяліся. Нягледзячы на тое, што Васілевіч памыліўся, і Гарбацюк гэта і сапраўды не той нягоднік Сахно, з якім так імкнецца паквітацца апавядальнік за ўсе перажытыя пакуты, гэта памылка не мае істотнага значэння, бо і Сахно, і Гарбацюк гэта як двайнікі. Яны абодва сапраўдныя службісты, людзі жорсткія, здольныя ў неверагодных умовах прымусіць падначальных выканаць загад, не лічачыся ні з чым. Але хіба іх усяго двое, сам у сябе пытаецца галоўны герой, і тут адказ відавочны. Вядома, не. А найгоршае ў тым, што прымусіць такіх людзей раскайвацца немагчыма. Яны так і застануцца цвёрда упэўненымі ў сваёй невіноўнасці, у правільнасці свайго жыццёвага прынцыпу, які палягае на тым, што правы той, у каго болей правоў, і таму не патрэбна праўда, у каго сіла ёсць. Элементарныя крытэрыі справядлівасці так і застаюцца па-за іх разуменнем. Такія, як Сахно і Гарбацюк, звычайныя прыстасавальнікі і толькі прыкідваюцца фанатычнымі прыхільнікамі ідэі. А потым, калі самі апынаюцца ў неспрыяльных абставінах, яны лёгка здраджваюць усім сваім прынцыпам, з-за якіх пасылалі іншых людзей на пагібель. Так у тэксце аповесці апісваецца, як Сахно бязлітасна ахвяруе жыццём санінструктара Каці з Шчарбенкі. А потым сам, трапіўшы ў палон, выказвае гатоўнасць прыслужваць ворагу, абы толькі ўласнае жыццё захаваць. Увогуле, вобраз Каці, жанчыны на вайне, выпісаны ў творы даволі ўдала. Знешне гэтая дзяўчына не вельмі прывабная, рыскаватая, грубаватая, але спагадлівая, смелая і чалавечная. У апавядальніка яна выклікае прыязныя пачуцці. А ў самы драматычны ў тэксце момант, калі апісваецца гібель Каці, галоўны герой пакутліва шукае адказ на пытанне. Хто увогуле прыдумаў пасылаць дзяўчат на вайну, і як тут апынулася гэтая Каця, хіба сама папрасілася? Але што яна ведала пра сапраўдную вайну? Напэўна, толькі тое, што газеты пішуць пра гераізм і патрыятызм. Апісваючы жудасную карціну Кацінай смерці, Быкаў не надае гераізму гэтай дзяўчыны амаль ніякага вонкавага бляску. Так, яе смерць гераічная, але на думку аўтара гэта тая ахвяра, якой можна было пазбегнуць. Асобна варта адзначыць разважанне апавядальніка пра немцаў і пра вайну. Ён гаворыць пра тое, што з немцамі мы перажылі адно няшчасце, вайну, і яны нарабілі нам нямала бяды. Але мы не зласлівыя. Няхай жывуць сабе добра, абы толькі мірна. За мінулае мы пакавіталіся, а помста ў гэтым выпадку не мае сэнсу. Адметна, што і палонны немец, якога канваіруе Васілевіч, у гэтай аповесці паказаны як бы з чалавечым тварам. А разважанні галоўнага героя пра фашызм гучаць так. Мне здаецца, гэты еўрапейскі сфінкс разгадваецца проста.
Шалёная актыўнасць адных пры мяшчанскай пакорлівасці другіх. З аднаго боку мараль. Мэта ўсё. Сродкі нішто. З другога мая хата з краю. Палітыка не наша справа. За ўсіх думае фюрер. Мы маленькія людзі. І ў дадатак, самая раз'юшаная прапаганда, здольная, не міргнуўшы, чорнае выдаць за белае. Літаратурны крытык, паплечнік Васіля Быкова і даследчык ягонай творчасці Лазар Лазараў, прачытаўшы аповесць «Мёртвым не паліць» адразу пасля таго, як яна была напісана, даслаў аўтару твора ліст, у якім пахваліў аповесць і папярэдзіў, што твор, напэўна, не спадабаецца крытыкам. Неўзабаве Лазараў атрымаў ад Быкова адказ, у якім той пісаў, што гатовы прыняць лаянку, бо яго справа зроблена. Ён выказаўся. А далей распачалася сапраўдная кампанія па ацкаванні пісьменніка. У газеце «Праўда» выйшаў артыкул, у якім пісалася, што аповесць «Мёртвым не баліць» – гэта няўдача аўтара і вынік сур'ёзных ідэйна-эстэтычных пралікаў. Кіруючыся гэтым артыкулам, аповесць Быкова пачалі крытыкаваць літаральна ва ўсёй савецкай прэсе. А была і такая гісторыя. Аднойчы прыпынілі выхад зборніка твораў Быкова і па загадзе зверху ў друкарні пачалі выдзіраць крамольныя старонкі, на якіх у станоўчым свеце згадвалася аповесць «Мёртвым не баліць». Выстаяць у той цяжкі час, не пахіснуцца і застацца сабой Васілю Быкаву дапамагла сяброўская падтрымка. У мемарыяльным нарасе, прысвечаным галоўнаму рэдактару часопіса «Новы мір» Александру Твардоўскаму, пісьменнік распавёў, як яго ў той нелёгкі час падтрымала адно віншаванне з новага міра, атрыманае, здаецца, да дня перамогі. У гэтае віншаванне Твардоўскі ўпісаў усяго некалькі слоў, але яны аказаліся вельмі важнымі для Быкава. І гэтыя словы гучалі так: «Усё мінаецца, а праўда застаецца». Усё мінаецца, забароненыя кнігі раней ці пазней вяртаюцца да свайго чытача, бо там напісана праўда. Вялікую сілу праўды, якая не падуладная часу, як ніхто іншы з беларускіх пісьменнікаў, вельмі добра ўсведамляў Васіль Быкаў.